Ешьте по одной цукерці 3 рази на день. Тёма, глянь, якая Яна у нас важная. Ага, лепей ёй не трапляцца, бо яшчэ укол зробіць. Так. А я, між іншим, усё чую. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. А мы просто, Янушка, не хотели табе перашкаджаць. Ці нават хутчэй баяліся прывітання. Ой, добрый вечер усім. Гэта я гуляю у доктара. У мяне агляд. А гэта мы ўжо зразумелі. Ну і як справы у тваіх пацыентаў? Усё добра. Праўда, у лялькі Машы крыху баліць горлачка, але я прапісала ёй цукеркі, і яна паправіцца. Вось гэта падыход. Ну вы ж разумееце, гэта ўсё панарошку. Разумеем. Вось каб у сапраўднасці так было. Прапісаў цукеркі і здароўе ў парадку. А такія лекі ўсім бы спадабаліся. Слухай, Яночка, а давай мы праверым, ці ведаеш ты сапраўдныя правілы добрага здароўя. А як? Мы з Тёмам будзем прапаноўваць табе сітуацыі, а ты павінна вырашыць, як правільна паступіць. Добра. А сітуацыі складаныя? Не вельмі. Тады згода. Ой, Уваходзьце. дякуй. Ой, доктор, добрый вечер. Слухайте, я гуляў на вуліцы і прамачыў ножкі. Што мне рабіць? Моцна прамачыў? Моцна, ага. Тады хутенька дадому. А вам трэба зняць мокры абутак і сагрэцца. Прыняць цёплую ванну. І ўсё? Не, яшчэ выпіць гарачай гарбаты і схавацца пад коўдрай. І болей не бегаць без гумовых ботикаў у халоднае, мокрае надвор'е. Добра, дякуй. Так і зраблю. Ой, выбачайце. Да пабачэння. Бывайце. Ну як? Ну, што скажаце, калега? Правільныя парады прапанавала Яна? По-моему, просто ідеально. Згодны. Малайчына, Яночка, падтрымліваю. Ура! Ну што, гуляем далей? Гуляем. Тук-тук-тук. Уваходзьце. Доктор, Так. я гуляў у камп'ютарную гулю, і цяпер у мяне голова і вочки балять. Чаму? Ай-яй-яй-яй-яй. Доўга гуляў? Не вельмі, ну, гадзінкі 3-4 ўсяго. І гэта нядоўга. Дзецям можна не больш за 40 хвілін за камп'ютарам у дзень сядзець. Але гэта вельмі мала. А ты хочаш, каб у цябе зрок і здароўе былі добрымі? Хачу. Тады ні сёння, ні заўтра ніякага камп'ютара. І абавязкова кожны дзень рабіць зарадку для вочак. Усё зразумеў? Усё, дзякуй вам, доктор. Пайду рабіць зарадку. Ну што ж, і на гэты раз, Яночка, усе твае парады слушныя. Гэта таму, што я сур'ёзна рыхтавалася. Просто выдатніца. Гуляем далей. Наступны, калі ласка. Ну, доктор, я вельмі люблю вучыцца. Ой, як прыемна гэта чуць, малайчына. А можна я не буду гуляць на вуліцы? На што марнаваць час? Я лепей урокі буду рабіць цэлы дзень і цэлы вечар. Што ты? А як жа свежае паветра? Без яго нельга. Гуляць на вуліцы абавязкова трэба. Кожны дзень. Тады і урокі будзеш рабіць хутчэй і лягчэй. Таму хутенька на прагулку. Эх, іду, як скажаце. Дякуй, да пабачэння. Гэта сапраўды так. Вельмі важна заняткі чаргаваць з адпачынкам, а асабліва карысна гуляць на свежым паветры. Зноў я правільна адказала? Просто супер! Ура! Хваліся вельмі. Я табе яшчэ адну задачку падрыхтаваў. Ой, ну давай. Ой. Што з табой? Што баліць? Животик. Ага. І даўно баліць? Пасля обеду пачаў. Прызнавайся, ты калі з вуліцы прыбег, рукі перад ежай памыў? Не, забыў. Зразумела. Вось таму жывот і баліць. На руках ведаеш, колькі мікробаў і вірусаў можна прынесці? Не, а колькі? Трыльярды трыльёнаў! Ого! І ўсе яны з нямытых лап да мяне пераскочылі? А ты думаў, яны толькі і чакаць
каб да каго прычапіцца, заўсёды пасля вуліцы абавязкова трэба мыць ручкі і вельмі старанна. Гігіена, перш за ўсё, зразумела? Зразумела, буду выконваць. Вось і цудоўна! Ну, як? Я прайшла вашу праверку? Найлепшым чынам. Сапраўдная малайчына. Калі ўсе будуць памятаць і выконваць гэтыя простыя правілы, то са здароўем будзе ўсё ў поўным парадку. Вялікі вам дзякуй, Нестар і Цёма. З вамі было вельмі цікава. Калі ласка. Звяртайся, нам, дарэчы, таксама спадабалася. А скажыце, калі ласка, доктар Яна, а ці можна нам зараз мульцік паглядзець? Толькі калі ён не вельмі доўгі. Самы звычайны. Тады можна. Клас. Глядзім. А што цяпер пагуляем? Не, у што мы гуляць не будзем. Чаму? Бо час чысціць зубкі старанна і класціся спаць. Слухай, што табе гаворыць доктар. Развітваемся з гледачамі. Ну, добра. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. Цікавых прыгод у снах. Дабранач. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.